Урывак з апавядання Янкі Маўра «Завошта». Чытае Красоўская Марыя. Да хаты цёткі Алесі пад'ехала грузавая машына. З машыны выйшаў немец. Адтуль жа злезлі два паліцаі. Яны хуценька, не спыняючыся, пайшлі ў хату. У хаце была толькі Мішава мама, яна гатавала абед. Алеся была ў хляве, але ўжо спяшалася ў хату. За ёю беглі дзеці, у тым ліку і Міша. «Where is das?» – спытаў немец, паказваючы канцом бізуна на Мішаву маму. «Хто такая?» – паўтарыў паліцай. Але адказваць ёй не прыйшлося. Падаспела цётка Алеся і з парогу крыкнула: «Не чапайце! Гэта моя братавая Хрысціна!» «Жыдоўка!» «Не, украінка, вось вам дакумент!» «Няпраўда!» – крыкнуў паліцай, нават не гледзячы ў дакумент. «Нам вядома, што яна жыдоўка, і яе ёсць сын. Дзе ён?» «Ды няма ў яе ніякага сына! Спытайце, каго хочаце!» «Збірайся, там разбяромся!» – крыкнуў паліцай. А немец паказаў канцом бізуна, каб жанчына выходзіла. Жанчына з дапамогай цёткі Алесі хуценька сабралася і пайшла з хаты. Наперадзе немец, ззаду два паліцаі. Па баках стаяць людзі. Адны ўздыхаюць, другія плачуць, трэція сціскаюць кулакі. Тут паміж іх знаходзіцца яе Міша, хлопчык, якога пачынае горача любіць кожны, хто яго толькі ўбачыць. Ён вось тут, зусім блізенька. Яна зараз пройдзе каля яго, можа нават дакранецца да яго. Але нельга глядзець у гэты бок, бо яна можа не вытрымаць. А яшчэ хутчэй можа не вытрымае ён. Цётка Алеся і іншыя жанчыны лагодненька адціскаюць яго. Хочуць засланіць ад немцаў. І ад мамы. Ён праціскаецца наперад. Ён высоўвае галаву з-за спіны, з-пад рукі. І ўсюды гэтыя рукі пяшчотна гладзяць яго па галаве. І то над адным, то над другім вухам чуецца ціхі шэпт: «Маўчы, Мішачка, маўчы, всё будзе добра, мама вернецца». Маці ішла гордая і нібы спакойная. Але гэта быў не спакой, а здранцвеласць. Яна глядзела прама наперад, але нікога і нічога не бачыла, апрача свайго сына. Яна ж бачыла яго ў гэтыя хвіліны апошні раз. Не магла не толькі прытуліць яго да матчынага сэрца, але нават не мела права глядзець яму ў вочы. Яна ўзлезла на машыну. З ёй селі два паліцаі. Загуў матор. Зараз маці і сын разлучацца навекі. Хоць бы адзін раз. Адзін толькі разок убачыць яго мілы тварык. А вось ён. Вялізнымі вачыма, поўнымі жаху і нечалавечай пакуты глядзіць ён на маці. Цётка Алеся абдымае яго, хоча засланіць ад мамы, але дарэмна. Навошта Мішу туляцца тут, калі там мама? Хіба можна жыць без мамы? Невядомая сіла падхапіла хлопчыка і кінула наперад: «Мама! Мама!» Пачуўся такі крык, што нават заглушыў мотор. Многа рук схапілі Мішу і павялі ад машыны, але ўжо было позна. Слова «мама» для немцаў было такім жа зразумелым, як для ўсіх іншых людзей. «А ну, давайце сюды і сына!» – крыкнуў паліцай. Затрапятала маці, замахала рукамі, закрычала ў роспачы: «Гэта не мой сын! Я зусім не ведаю гэтага хлопчыка!» Але безнадзейная і наіўная спроба выклікала ў фашыстаў толькі смех. Праз хвіліну маці прагна абдымала свайго Мішу. А яму было так добра, так спакойна. Нібы на свеце ўжо кончыліся ўсе трывогі, і для іх настала шчаслівае жыццё. Машына паехала.
Людзі глядзелі ёй услед. І ва ўсіх іх, старых і малых, сваіх і чужых, была ў сэрцах толькі адна думка. Завошта?